На Гродзеншчыне у нас вось ёсць одна такая вёсачка, дзе захаваўся драўляны касцёл, пабудаваны яшчэ ў 18 стагоддзі. І я падумаў, гэта ж трэба, гэта ж столькі паўстанняў за гэты час адбылося, гэта ж столькі войнаў там прайшло, а ён стаіць, не гарыць. Можа, ён які загавораны, панове. А можа, ён не гарыць, таму што прапітаны нейкай такою цікаваю супрацьпажарнай сумессю. А можа, паважанае панства, у тыя часы былі нейкія такія супер-пупер тэхналогіі, па якіх ён быў збудаваны. І я думаю, трэба ўсё ж такі глянуць гэта ўсё на свае вочы і ў гэтым разабрацца. А вось і вёсачка Воўпа, паважаныя. Дзень добрый панству, вёска Воўпа. Ваўкавыскі раён, Гродзенская вобласць, былое Вялікае княства Літоўская, сёння рэспубліка Беларусь. Ну вот я у знаёмых сваіх гісторыкаў запытаўся, адкуль жа назова такая Воўпа? Дык адна, значыцца, гістарычка мне кажа, веда што, Юрась, мусіць ад таго, што ў Ваўкавыску было вельмі шмат ваўкоў колісь. У Ваўкавыска і герб, значыцца, воўк такі вялізны. Дык мусіць, тут на гэтым месцы была воўчая пастка. О, а каб ніхто аб гэтым не здагадаўся, казалі Воўпа. Свет вялікі, паважаныя, можа быць і праўда. Ну, ваўкоў мы сёння баяцца не будзем, а пойдем разгадывать нашу с вами историю. Наперед! Паселішча, паважанае панства, тут узнікла вельмі даўно. Вось па берагах гэтай рэчкі Ваўпянка навукоўцы знайшлі шмат селішч 11-13 стагоддзя тут. Уяўляеце сабе? Дарэчы, вось навукоўцы кажуць, што менавіта ад гэтай рэчкі Ваўпянка, мусіць, і пайшла назова вёскі Воўпа. Яны расказваюць, што тут, у гэтай рэчцы, калісьці расло вельмі шмат такіх раслін гэтых водных, называлася гэта расліна олпа. І тут было іх вельмі шмат. Правда, сёння нігодную олпачку тут нідзе не знайшоў. Мусіць, іх тут паелі русалкі з вадзянікамі. У першай палове 15 стагоддзя вось гэта было сяло і двор, якое належала вялікаму князю Вялікае княства Літоўска і каралю польскаму, значыцца, Казіміру IV, Ягелончыку. Ну і вось Казімір IV, значыцца, у 1449 годзе вырашае вось гэты двор свой Воўпу падараваць за добрую, хорошую, верную службу Алехне Судзімонтавічу, які пазней стаў канцлерам літоўскім. Ну і вось Алехна Судзімонтавіч, справы яго ішлі вельмі добра, і ён вырашыў аддзячыць пану Богу за гэта. І 27 красавіка 1478 года вось тут, у Воўпе, ён разам з жонкаю фундуе касцёл. Ну і гэтаму касцёлу ён дорыць, значыцца, вельмі шмат зямлі, сялян, значыцца, бары, лугі, лясы. Ну, карацей, касцёл тут быў вельмі багаты. І за гэта касцёл павінен быў праводзіць 2 разы на тыдзень богаслужэнні вось такія. Адно богаслужэнне за продкаў Судзімонтавіча, а другі за фундатара, яго жонку і дзетак.
І вось дачка Алехты Судзімонтавіча вырасла, звалі яе Соф'я, і пабралася шлюбам з князем, значыцца, Александром Гальшанскім. І ёй вось у пасаг і перайшла, значыцца, гэтая воўпа. І у Александра з Соф'і нарадзілася 5 дзетак. Старэйшага звалі Павел. Дык вось па старшынству воўпа дасталася Паўлу Гальшанскаму. Павел Гальшанскі пазней стаў біскупам Віленскім і пашырыў яшчэ больш уладанні вось Воўпенскага касцёла. Пры ім парафія Воўпы стала адной з багацейшых, а ў 1526 годзе вось Павел Гальшанскі нават пры касцёле пабудаваў яшчэ алтар святой Ганны і місіянерыю на 4 ксяндзоў. Віленскі біскуп Павел Гальшанскі, ён памёр у 1555 годзе, не пакінуўшы пасля сябе нашчадкаў. Ну і ў такіх вось выпадках значыцца, землі адыходзілі па закону да вялікага князя. Ну, а за вялікага князя ў нас тады быў Жыгімонт II Аўгуст. Вось воўпа і стала яго ўласнасцю. Ну, а вы ж ведаеце, у Жыгімонта Аўгуста была маці такая неўгамонная, італьянка Бона Сфорца. Ну, і вось яна скупала ўсе розныя мястэчкі, асабліва тыя вось мястэчкі, якія ляжалі бліз вось водных камунікацый, вось да рэчак. Ну і вось Бона набыла сабе воўпу. І воўпу Бона Сфорца робіць, значыцца, цэнтрам воўпенскага староства. Вось. І пры Боне Сфорц, дзякуючы ёй, гэтае воўпенскае староства робіцца самым багатым староствам ваўкавыскага павета. І тут дымоў старосты налічвалася больш, чым ва ўсіх староствах ваўкавыскага павету. Ну і, канешне, на воўпу, на такое багатае паселішча, на такое багатае староства пачалі заглядацца нашы беларускія магнаты. Як бы гэта сабе вось придбаць гэтую воўпу ў арэнду. І вось, паважанае панства, у 1624 годзе вось гэтае воўпенскае староства набывае сабе, хто б вы думалі, канцлер Вялікага княства Літоўскага Леў Сапега для свайго малога сына Казіміра за 2000 коп літоўскіх грошай. І тут, паважаныя, пачынаецца ўжо эра Сапегаў. Тут пачынаюцца адбывацца такія падзеі, я вам скажу. Ну, сейчас справа ў тым, што Казімір Сапега, ён сябраваў з будучым каралём Уладзіславам IV, вось, Вазай. Ну, і вось, калі ягоны бацька Жыгімонт III Ваза памёр, то і Леў Сапега, ягоны сын Казімір пачалі дапамагаць усім, чым маглі, каб Уладзіслаў IV вось быў абраны за караля. І гэта ім зрабіць удалося. Ну, і вось у 1643 годзе Уладзіслаў IV, едучы на Вільню, конечно, не мог не заехаць да свайго сябра Казіміра. Вось тут у Воўпе Казімір Сапега рабіў прыём каралю Уладзіславу і ягонай жонцы Цыцыліі. Гістарычная даведка. Уладзіслаў IV Ваза нарадзіўся 9 чэрвеня 1565 года у вёсцы Лобзо, каля Кракава. Памёр 20 мая 1648 года. Кароль польскі і вялікі князь Вялікага княства Літоўска. Тытулярны цар маскоўскі і ўсея Русі. Тытулярны кароль шведскі. Сын караля польскага і вялікага князя Вялікага княства Літоўска Жыгімонта III Ваза. У пачатку вайны Рэчы Паспалітай з Расіяй 1609-1618 год, у час распаду Тушынскага лагера і ўцёкаў з яго лже Дмітрія II у Калугу баяры і дваранне на чале з патрыярхам Філарэтам прапанавалі на царскі трон Уладзіслава IV з умовай, што ён прыме праваслаўе. 4 люта 1610 года делегацыя ў лагеры пад Смаленскам падпісала з каралём Жыгімонтам III Вазай дагавор. Кароль адпускаў сына ў Маскву на царства, а пануючае становішча ў Расіі захоўвалася за баярамі і дваранамі. 4 ліпеня 1610 года цар Васіль Шуйскі быў скінуты з трона. Новы маскоўскі ўрад заключыў дагавор аб абранні Уладзіслава IV царом. Жыхары Масквы і іншых гарадоў прынялі прысягу на вернасць новаму цару. Жыгімонт III не адпусціў у Маскву 15гадовага сына, але маскоўскі ўрад кіраваў дзяржавай ад імя Уладзіслава IV. Пасля паўстання Мініна-Пажарскага у 1612 годзе Уладзіслав IV быў дэтранізаваны, а рускім царом быў абраны Міхал Раманаў. Уладзіслаў IV, паважаны, нягледзячы ні на што, не пераставаў
як бы змагацца за маскоўскі трон. І ён яшчэ на чале войска хадзіў на Маскву, але горад узяць яму не ўдалося. Пазней ён яшчэ хадзіў, значыцца, на чале войска пад Смаленск, які быў акружаны расійскім войскам. І ось там расійскае войска Уладзіслаў IV узяў у аблогу, і яно капітулявала. І Смаленск застаўся за вялікім княствам літоўскім. І вось ва ўсім каралю Уладзіславу дапамагалі сапегі. Сапегі нашы марылі аб тым, каб авалодаць маскоўскім тронам і далучыць маскоўскае княства да Беларусі. Ну, ці крыней казалі, да вялікага княства літоўска. І вось, пано, магло быць яно так, ой, як магло. Але недзе хлопцы пралічыліся, нешта не прасчыталі. Ну, а тады, у сярэдзіне 17 стагоддзя, Уладзіслаў IV вось тут і сапегі балявалі, піравалі, пір стаяў гарой, і яны марылі толькі аб лепшых часах. Да прыезду караля з каралевай Казімір Сапега тут у Воўпе зрабіў такі парадак, што ого-го, да дажынак такі парадак рамонт не праводзяць. Вось што. Ён тут пабудаваў новы касцёл. У касцёле майстры зрабілі вельмі цудоўны алтар. Праўда, пазней той касцёл вось перабудоўваўся яшчэ. У сярэдзіне 18 стагоддзя сюды быў назначаны вось ксёндз Юзаф Касакоўскі. Ён тут прабыў ксяндзом 12 гадоў. І пра яго ўзгадуюць як вельмі хорошага, добрага ксяндза, добрага чалавека. Ён, кажуць, ніколі не браў грошы вось ні за вяселле, ні за памінкі. І да яго ўсе, і суседзі, усе людзі адносіліся з вялікай павагай. І вось у 1773 годзе Юзаф Касакоўскі на свае ўласныя грошы вось тут у Воўпе будуе касцёл Яна Хрысціцеля. Гэты касцёл Касакоўскаму абышоўся ў 30 000 злотых. І вось гэты, паважанае панства, касцёл, ён стаіць вось з тых часоў і па сённяшні дзень, нягледзячы на войны і паўстанні, нягледзячы на тое, што ўсё вось тут гарэла. І вось гэты касцёл, гэта помнік драўлянага дойлідства у стылі позняга барока. І, відаць, сам пан Бог ахоўвае гэты храм. І вось сюды, у новы касцёл, ксёндз Касакоўскі перанёс старажытны алтар, той стары алтар, які быў зроблены сапегамі да прыезду ў Воўпу караля Уладзіслава IV. Гэта, панове, вельмі старажытны алтар. Аналагі яго сустракаюцца, кажу, толькі ў касцёлах Баварыі і Малой Польшчы, у Кракаве. Гэта выдатны помнік манументальна-дэкаратыўнага мастацтва сярэдзіны 17 стагоддзя. Уяўляеце сабе? І гэта яшчэ, панове, гэта вялікае сведчанне, таленавітасці мясцовых беларускіх майстроў. Калі я ўбачыў вось алтар пусты, без скульптур, без гербоў сапег, то я нават спужаўся, паважанае панства, думаў, што, можа, хто абакраў тут гэты касцёл. Але мне супакоілі, сказалі, што проста алтар гэты старажытны, сярэдзіне 17 стагоддзя, зараз знаходзіцца на рэстаўрацыі. Рэстаўрацыя адбываецца вось тут, у касцёле, і хутка алтар паўстане перад людзьмі у сваім адноўленым выглядзе.
Вакол касцёла вось захавалася яшчэ шмат шляхецкіх пахаванняў. Ёсць шляхецкія пахаванні вось і на каталіцкіх тут могілках побач з касцёлам. І тут захавалася яшчэ вось старая каплічка. Ніхто не ведае, каму гэта каплічка пастаўлена і што за труны стаяць там у глыбіні гэтай капліцы. А мясцовыя жыхары кажуць, што быццам тут пахаваны фундатары іхняга касцёла. І вось сёння мясцовы люд прыйшоў, каб прыбраць і ў каплічцы, і на могілках магілы сваякоў і блізкіх, рыхтуюцца да восеньскіх дзядоў. Каб дзяды бачылі, што іхнія нашчадкі не забыліся на іх, а што шануюць іх, і каб дзяды спрыялі нам з таго свету. На сённяшні дзень вось у Воўпе і каталіцкія праваслаўныя могілкі знаходзяцца ўжо на адным кавалачку зямлі. З каталіцкага боку захавалася вось капліца пахавання, а з праваслаўнага вось царкоўка. І гэта царкоўка была пастаўлена тут у 1859 годзе як каплічка. І вось тут, у гэтай каплічцы, чыталі апошнюю малітву перад адыходам у вечнасць. Ну і калі за савецкім часам праваслаўнага храма не было ў Воўпе, то гэтую каплічку перабудавалі пад праваслаўную царкву святых апосталаў Пятра і Паўла. І тут ішлі набажэнствы. Пры сапегах, паважаны, ў Воўпе адбылася яшчэ адна вялікая падзея. У 1792 годзе кароль Рэчы Паспалітай Станіслаў Аўгуст Панятоўскі Воўпе надае магдебургскае права. Як сказано ў дакуменце, абывацелі гэтага месца нічыему падданству не падпарадкоўваюцца, а ёсць людзі вольныя, а падпарадкоўваецца толькі магістрату свайго месца. Вось так, паважаныя. Ну і разам з магдебургскім правам Воўпа атрымала і свой уласны герб. Вось такі. У блакітным полі бабёр натуральнага колеру. Пасля падзелу Рэчы Паспалітай Воўпа патрапіла ў расійскую імперію. І вось тады з вольных людзей тут пачалі рабіць прыгонных. І вольны беларускі народ паўстаў супраць акупантаў. І вось пасля паўстання 1831 года у сапегаў Воўпу адабралі. І тут пачалася ўжо зусім іншая гісторыя. У 1886 годзе, паважаныя, Воўпа, гэта значыцца ўжо быў цэнтр воласці гродзенскага павета. І тут на той час пражывала больш за 2000 чалавек. Тут было 110 двароў, было 2 праваслаўныя капліцы, касцёл, сінагога, школа, 2 гарбарні, фарбавальня, 25 крам і 5 разоў на год праводзіліся кірмашы. А на пачатку 20-го стагоддзя, паважанае панства, вось тут каля Воўпы у маёнтку Жлобаўцы нарадзілася вялікая беларуская пісьменніца Ларыса Геніш. Гістарычная даведка. Геніш Ларыса Антонаўна, дзявочае прозвішча Міклашевіч. Нарадзілася 27 ліпеня 1910 года. Памерла 7 красавіка 1983 года. Беларуская пісьменніца. Скончыла Ваўкавыскую гімназію. З 1937 по 1948 год жыла з мужам у Празе, дзе была сакратаром прэзідэнта Беларускай Народнай Рэспублікі у эміграцыі з Захаркі. Займалася захаваннем і ўпарадкаваннем прэзідэнцкага архіву, а таксама апякунствам беларускіх эмігрантаў, палітычных уцекачоў і ваеннапалонных. 5 сакавіка 1948 года была арыштаваная органамі НКВД, знаходзілася ў савецкіх турмах
Чехословакии, Вены, Львова, Минска, где в 1949 была осуджена на 25 годов зневолення. Покарание отбывала у турмах Коми СССР и Мордовской СССР. После смерти Сталина дотерміново визволеная і посадилася на родиме мужа у Зельве. Вірші почала писати у гімназії. Поетичної творчості Лариси Геніш характерний цнотливий ліризм, глибокі народності і гуманізм, філософське сенсування життя, моцні християнські і національно-патріотичні мотиви. Прикметне місце у її творчості займає історична тематика. Лариса Антоновна Геніюш, она походила з православної сім'ї. Яны вось тут недалеко каля Вовпы жылі на хуторі, і сюди вось у Вовпу ходили у православную царкву помолиться пану Богу. Тут, панове, у Вовпе была вельмі прыгожая царква православная, драўляная, пятикупольная. Але вось падчас Другой сусветнай вайны, расказваюць мясцовыя жыхары, над Вовпай якраз летела нямецкая рама. І партызан, які, кажуць, залез на званіцу і пачаў страляць па гэтай раме. Ну и праз хвілін 15-20, кажуть, як налетели сюда немецкие самолеты, и полова Вовпы просто была знищена. Церква была зруйнована землей, разом з церквою ось побач стояла ще синагога, тоді згорела ж і синагога. Гэтая Вовпинская синагога лічилася самой прыгожай драўлянай синагогай ва ўсёй Европе. А вось гэты святапрэабражэнскі праваслаўны храм тут, панове, з'явіўся вось не так даўно. І я вот хочу сказаць, што ў Зельве, дзе жыла Ларыса Геніюш, ёй каля храма праваслаўна паставілі помнік. І было б добра, каб і вось тут, на яе радзіме, сваёй зямлячцы быў пастаўлен таксама помнік. Можа, нават тут, ля гэтага храма, помнік Ларысе Антоновнай Геніюш, выдатнай пісьменніцай і вялікай змагарцы за свой родный край. Лариса Антоновна Геніюш, яна для сваёй радзімы, для Беларусі рабіла ўсё, што магла, і ішла на любыя ахвяры. У сваіх вершах яна марыць пра мір на планеце. У сваіх вершах яна вучыць любіць бацькаўшчыну, тую, якая нас нарадзіла, якая узгадавала нас на прасторах гэтай зямлі, бо ўсё на ёй міла, бо ў яе мы карэннем враслі. І Лариса Геніюш заўсёды вучыла любіць тую беларускую пявучую мову, дадзеную нам продкамі. Поспехаў, паважаныя, і ўсё самае найлепшае. Да пабачэння!